Боже, змилуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облик Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди все і все народи. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. У світлым воблаку з'явіўся Дух Святы і пачуўся голас Айца. Гэта Сын мой умілаваны, якога упадабаў я, Яго слухайце. Гэтымі словамі антыфона на ўваход, дарагія браты і сёстры, распачынаем святую імшу, перажываючы свята перамянення Пана. Паважаныя для ўсямагутнага Бога, няма розніцы, кім мы ёсць да сустрэчы з Ім. Галоўным пунктам з'яўляецца непасрэдна спатканне і кантакт. І калі гэта адбываецца, то перамяняецца сэрца чалавечае, робячыся больш чулым, каб мець магчымасць і жаданне дзяліцца ўсім тым, што атрымалі ад Бога, каб навучаць таму, што спазналі самі. Падчас гэтай святой імшы я малюся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным для памерлай Валерыі Лапкоўскай, успамінаючы яе ў першую гадавіну ад яе смерці. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашы грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владар небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету,
змілуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш праворушайця, змілуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Ласковый Ойче, у славном переменении Твоего одинородного Сына Ты подтвердил таямницы нашей веры сведчением Моисея и Илии и показал хвалу, якая нас, Твоих усыновленных детей, чакае. Учеников мы завсёды слухалися Твоего милованного Сына и разом с им могли отрымать вечную спадщину, які с Тобою живи и владарить у едности Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Даніеля. Я бачив, як ставили трони, і стародавній сел. Одіння ягоне було біле, як сніг, а волоси на голові ягоnej, як чиста вовна. Трон ягоний був, як полум'я огню, а коли, як палаючий огонь. Вогняна рука розливалася і витікала від його. Тисячі тисячів служили йому, і 10 тисяч десятків тисяч стояли перед ним. Суд сел, і розгорнулися книги. Бачив я у ночних візіях, вось разом з облаками небесними йшов ніби Син чоловічий. Наблизився ён до стародавнього, і був підведений до його. І дадена йому була влада, і гонор, і владарство. І всі народи, племени і мови служили йому. Влада ягоная – вечна влада, яка не одиметься, і владарство ягоне не буде знищено. Это Слово Божие. Пан найвищийший, владарить на всій землі. Пан найвищийший, владарить на всій землі. Пан владарить, нехай радується земля, нехай веселяться шматликие виспи. В облака и темрава кол Яго, справедливость и право основа Ягоного трону. Пан найвищийший, владарить на всій землі. Гори, як воск, розтопяться перед обличчям Пана, перед обличчям Пана усей земли. Небеси обвіщають Його справедливость, і усі народи бачать Ягоную славу. Пан найвищийший, владарить на всій землі. Бо Ти, Пане, найвищийший на всій землі, вельми узвеличений над усіми богами. Пан найвищийший, владарить на всій землі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Син мой умилований, якого я уподобав, Його слухайте. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. У той час Єзус узяв з собою Петра, Яна і Якуба і узышоў на гару памаліцца. І калі ён маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскуча белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Майсей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Єрусалеме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім 3 шатры. Адзін для цябе, адзін для Майсея і адзін для Іллі». Не ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх, і спалохаліся яны, калі ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які казаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». І калі гучаў гэты голас, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Chwała Tobie, Chryste. Паважаныя браты і сёстры, перамяненне Пана, сузіраць якое запрашае нас Касцёл у літургіі сённяшняга свята, адкрывае нешта вельмі асаблівае пра тое, хто такі Езус і пра ягоны шлях. У Евангеліі на кожнай старонцы мы можам знайсці доказы таго, што Хрыстус – гэта незвычайны чалавек. Ён валодае асаблівай моцай, аздараўляе, перамагае зло. З яго вуснаў сыходзяць словы надзвычайнай мудрасці. Ён умее звяртацца да вялікіх натоўпаў, да сустрэчы з ім імкнуцца самыя розныя людзі. Паважаныя, але пра тое, што расказвае сённяшні ўрывак, менавіта адносіцца да іншай катэгорыі падзей. На кароткі момант вучням, якіх Езус бярэ з сабой, а таксама і нам, дзякуючы іхняму сведчанню, адкрываецца хвала Божага Сына, якая пераўзыходзіць любое ўяўленне. За чалавечым абліччам Езуса, за ягоным штодзённым высілкам, клопатамі, радасцямі таксама яго жыцця, за цярпеннем і болем хаваецца глыбіня Божай славы. Адначасова гэтая падзея гаворыць нешта вельмі істотнае і пра жыццё кожнага з нас. Усё, што адбываецца з Езусам, асвятляе наш шлях і раскрывае канчатковы сэнс чалавечага існавання. Тым, кім Хрыстус з'яўляецца паводле прыроды, мы прадвызначаны стаць паводле ласкі, казалі айцы Касцёла. І калі ўважліва прыгледзецца, то нават на фізічным узроўні нашае жыццё – гэта шлях перамянення. Спачатку проста адна клетка ва ўлоне маці, потым дзіця, якое расце, і ўрэшце дарослы чалавек. Заўважце, захапляльная такая таямніца жыцця. Але нашы гэтыя фізічныя метамарфозы – гэта толькі цень таго новага стварэння, якім мы пакліканы стаць паводле Божай задумы, Божага плану. Сённяшні эпізод з жыцця Езуса скіроўвае наш позірк у кірунку таго, што нам немагчыма адчуць ці нават уявіць, але што паводле веры з'яўляецца нашай надзеяй. Мы створаныя дзеля перамененага існавання ў вечнасці, у Божай хвале, якое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць Яго. Гэтага мы ўсім сэрцам, напэўна, жадаем у глыбіні падчас нашай зямной вандроўкі. І добрая навіна пра ўваскрасенне Езуса, якую мы прымаем, дзякуючы дару веры, вось аснова для такой надзеі. Дзеля таго, каб дасягнуць уваскрасення, Езус аддаў сваё жыццё у сутыкненні са злом гэтага свету. І
калі адкрыццём сённяшні евангельскі ўрывак адкрыем сённяшні ўрывак у Бібліі, убачым, што непасрэдна перад падзеяй перамянення Христос кажа пра цярпенні, якія будуць яго чакаць, і таксама пра тое, што кожны ягоны вучань павінен узяць свой крыж. Паважанае перамяненне – гэта той досвед, які дазваляе Езусу і таксама нам у адпаведнай перспектыве ўбачыць і прыняць рэчаіснасць болю і цярпення. Так як для Езуса досвед перамянення быў важны, асабліва у перспектыве канчатковага сутыкнення са злом і цярпеннем у ягоных муках, так і нам перад абліччам хваробы гэтага свету, несправядлівасці, ненавісці, можа злоўжываннем улады ці іншых момантаў, калі Бог адкрывае нам сваю прысутнасць і нагадвае пра сваё абяцанне паўнаты жыцця, якога не будзе канца. Паважана, невыпадкова Езус менавіта падчас перамянення чуе ў чарговы раз, што Ён умілаваны сын Айца. Бо любоў Айца – гэта энергія перамянення, як і будучага ўваскрасення. Нам недастаткова проста чуць і недзе адзначыць сабе ў галаве, што мы улюблёныя дзеці Божыя, але нам неабходна дыхаць гэтай любоўю кожную хвіліну нашага жыцця. Бо любоў Айца дае нам сапраўднае жыццё, фармуе нас, падымае пасля падзенняў і ўзмацняе нас у цнотах. Можам сказаць, што нас перамяняе да новага стварэння. Паважаныя, калі Божая любоў, якая імкнецца мяне дасягнуць, у тым ліку і праз чалавечую любоў, не становіцца рэчаіснасцю асабліста для мяне, я падобны да чалавека, які сядзіць у замкнёным памяшканні, не бачачы і не адчуваючы дотыку сонца, якое свеціць вонкі для іншых, але не для мяне. Яго слухайце, гучыць голас Айца, скіраваны да прысутных вучняў і скіраваны таксама да нас. Менавіта акунацца ў Божую любоў, бачыць рэчаіснасць у Божым святле, ісці шляхам перамянення да вечнасці. Вось што значыць слухаць Езуса, Божага Сына. У габрэйскай мове той самы дзеяслоў азначае слухаць і быць паслухмянымі. Проста чуць словы Хрыста недастаткова. Трэба, каб яны станавіліся рэчаіснасцю ў нашым жыцці. Таму няхай у нашым жыцці будзе дастаткова прасторы і часу, каб узмацняць гэтую жывую сувязь з Езусам праз слуханне ягонага слова, скіраванага вельмі асабіста да нас у малітве, у святым Евангелі. І няхай мы пачуем запрашэнне узысці на гару, дзе можам адчуць ягоную прысутнасць, дзе добра нам быць, дзе ягонае святло асветліць цёмныя куты нашага існавання, асабістага і грамадскага. І няхай, сыходзячы з гары, будзем несці гэтае святло веры, надзей і любові ўсім, каго Пан паставіць на нашым жыццёвым шляху. Амен. Пра заступніцтва выконваючы ў свеце святарскую місію Хрыставу, у свята перамянення Пана ўзнясём да Бога нашыя малітвы за ўсіх людзей. Молімся за Христовы касцёл, каб ён, абвяшчаючы Божае Слова і удзяляючы святыя сакрамэнты, перамяняў свет і людзей. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго служэнне паказала людзям веліч любові Бога. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шчыра шукаюць праўду, каб Христос асвятліў іх бляскам свайго аблічча. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб у сваім жыцці яна брала прыклад са святых. Цябе просім. Молімся за памерлую Валерыю Лапкоўскую першую гадавіну ад яе смерці, каб Бог дазволіў ёй радавацца вечным жыццём у яго валадарстве. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы усюды і заўсёды былі вернымі сведкамі Хрыста. Цябе просім.
Всемагутны Божа, выслухай нас і ўчыні, каб мы, служачы Табе, шчырым сэрцам маглі заўсёды радавацца Тваёй дапамозе. Праз Христа, Пана нашага. Amen. Jezus nam daje zbawlenie, Jezus nam daje spokój, daj Jego шлем swoje моление, Jezusa славить голос мой, Jezus moc моя, моя песня избавления, вечный Володар, всемогутный Господь мой, им я отшукал, чего прагнуло сумление, мне руку подал, шлях до неба показал. Молитесь, браты і сестры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление і хвалу імя Свайго, а так само на карысць нам. нам і всьому Костьолу святому. Боже наш Ойче, освяти принесенные нами дары, прославное переменение Твоего Сына, и очисти нас от бруду грехов святлом Его славы, які живе и владарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, За Духом Твоим угору серце. возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён даў бачыць сваю хвалу выбраным сведкам, а яго цела, падобнае да нашага, зазяла незвычайным бляскам. Такім чынам ён умацаваў сэрцы вучняў, каб не паддаліся спакусе крыжа. А ўсяму касцёлу, які з'яўляецца яго містычным целам, даў надзею, што ўсе яго верныя дасягнуць хвалы, якою зазяў сам Езус, глава касцёла. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале.
Wspominaючи смерти из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете. Удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на увоскрешення, про промерлую Валерію і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага свету, і дозволь им убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, Ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче, всемогутный у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на віки вічні. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. У знаку хлеба Пан приходить з неба, укритий безсвітий, правдивий Бог. Стався тут тихим, Пан хвали великой, уклінчим же покорно, каб дать Ему поклоны с пошаной пред Паном, верный
жа покорна, каб дать яму поклоны с пашанай пред паном верный люд. Езус приходить, счастье нам приносить, дык пойдем и знойдем криницу ласк Бога живого, з алтара святого уклінчим жа покорна, каб дать йому поклони з пашанай пред паном вірний люд. Уклінчим жа покорна, каб дать йому поклони з пашанай пред паном вірний люд. Вітай, Єзус, збавця світу, ти прийми наші співи, молитви, Божий Сине, Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Небесный Ойче, в темнице переменення, Ти показав нам хвалу Твоего Сина, ученика Евхаристичний спожиток, який ми прийняли, да помог нам стать, да Його подобними, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую всім за супольну молитву. У суботу у Барунах розпочнеться новенна перед урочистостю Маті Божої Барунської. І у суботу кусташ ksiądz Павел запрошує усіх на 12-ту годину на святую імшу, каб розпочати гэтую новенну у знак падзякі за гадавіну каранацыі абраза Маці Божай Барунскай. Калі не будзе магчымасці камусьці самому дабрацца з-пад нашага касцёла, вырушыць аўтобус о 11 гадзіне і пасля святой імшы таксама будзе магчымасць вярнуцца дадому сюды ў Ашмяны таксама аўтобусам. Таму заплануем гэты час, каб сапраўды разам Бога праславіць праз ягоную маці у Барунах. На сённяшні вечар, на спакойную ноч прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пана з вамі. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Ангел Панський звестував Панні Марії і почала з Духа Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota
śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.